Сабралася бабка ісці ў лес па ягады. Бабуля, а ты куды? Я па ягады. А вазьмі мяне з сабою. Да лесу кіламетры два будзе, далёка. А ты маленькая, зморышся яшчэ. Ты лепш, унучка, дома пагуляй. А я ўжо сама табе ягадак набяру, паўнюткі кошык. А то з табою мне лішні клопат будзе. Ты ж такая маленькая, яшчэ заблудзішся. Не заблужуся. Ты ж сама мне учора, калі я плакала, казала, што я ўжо не маленькая, што мне сорам ужо і плакаць такой вялікай. Ну вазьмі мяне, бабуля. Ды то ж было учора. А сёння ж я на дзень ужо пабольшала. Дык там жа ў лесе, унучка, дзядзька Стукач жыве. Злосны такі. Дзюбай па дрэве так і стукае. Тук, тук, тук. А я ведаю таго дзятла стукача. У яго грудкі чырвоныя-чырвоныя. Нам у дзетсадзе расказвалі пра яго. Ён шышачкі дзяўбае, ды чарвячкоў з-пад кары дастае. І зусім ён не страшны. А там яшчэ баба Яга касцяная нага жыве. На ступе раз'язджае, ступу таўкачом паганяе. Ой, можа, гэта тая яга, пра якую ты мне расказвала? Ага, тая самая, унучка. Нос кручком і пятамі на выварат ходзіць. Ой, бабуля, я ж ні разу не бачыла тую ягу. Ну, вазьмі мяне ў лес, вазьмі. Ох, нічым цябе не адгаворыш і не запалохаеш. Збірайся ўжо, пойдзем у лес па ягады. Ура!